Ну што, усім прывет. Сёння ў нас 5-й выпуск сваёй гульні. Граем, як звычайна, пра палітыку, пра Беларусь і пра беларускую палітыку. І давайте прадставім нашых сённяшніх гасцей. Па-першае, гэта Яўген. Пачнем, у нас сёння два Яўгена. Пачынае Яўген, які падпісаўся кірыліцай. Гэта у нас магістрант і мікраблогер з таямнічым блогам, які пакуль што не экстрэмістскі, таму мы яго і не палім. Привет, Яўген. Вітаю. Як у цябе справы? Нічога, хочу перамагчы. О, гэта не часта ў нас людзі прыходзяць з такой мэтай. Таму да, класна. Спадзяюсь, хаця б у нас будзе інтрыга ў гэты раз і да апошняга раунда. Гэта ўжо не дрэнна. Таксама у нас сёння Даніл Лаўрэцкі. Гэта вядомы актывіст, кандыдат дэпутаты і адзін з лідараў моладзевага блока. Всем прывітання, давайте павесялімся. Ну, таксама дастойная мэта. Ну, тым больш і состав у нас такі падабраўся, бо у нас яшчэ і удзельнік каардынацыйнага савета і прадстаўнік фракцыі якой? Моладзевы наступ. О, вось так. Моладзевы наступ. Як справа ў вашай фракцыі? Ну, вельмі добра, дысцыплінаваныя і не срэмся. На фоне іншых уже перамога. Ну, гэта ўжо дасягненне. Абараняем правы моладзі. Паспяхова. Якія правы моладзі вы ўжо абаранілі? З візы, напрыклад, польскія змагались, каб в мінулым годзе ж была там праблема, што всем масава адмовы пачалі прыходзіць. Ну вось, Ліза напісала там ліст ад КР, хадзілі, размаўлялі. Потым тыдзень в Беларусі людзі маглі без запісу просто прыйсці і падаць дакументы. Блин, класс. Працуем. Што, а ты як, Сергей, як справы? Даволен? Даволен жыццём. Гульнямі? Да, нешта прагляды апошнія мне не падабаюцца, таму спасылкі куды-небудзь кідайце на нашы гульні. Калі ўжо Так, трэба все, хто глядзіць, ставце лайкі. Да, ставьте лайки, еще треба на обложку Лукашенко и капсом, так само в назве, как будет где-то Лукашенко, типа... И Прокопьев, и Латушка. И Латушка. Комбо. Блин, вот калі б іх троих собрать на гульню, было б, конечно, цікава. Да, Лукашенко, Пазняк и Прокопьев втрох граюць. Эх. Гульнямары. Ну что, тады пачынаем? Пачынаем. Так. Зараз я тут нешта панажимаю. А, вось тэмы пайшлі. Гэта агульныя тэмы ўсе, якія будуць. Што, тэма першага раунду. Незвычайныя арганізацыі, навінкі, па вачах, Лукашенко або Платон, прымаўкі, выбары 1994. Так, ці трэба правілы распавесці, ці тэму неяк паясніць? Калі коротка можна растлумачыць паслядоўнасць дзеянняў, было б добра. І для нас, і для гледачоў. О, для гледачоў. Ну што, у нас ёсць 3 раунда, у кожным раундзе па 6 тэм і па 30 пытанняў. Выбірае пытанне той, хто апошні даў правільны адказ. Перамагае той чалавек, якога будзе больш за ўсё балаў. Зараз пачынаць будзе першы чалавек, які прыйшоў, то есть Яўген. Слухай, так, у нас два Яўгена, як да вас звяртацца? Так, Яўген Кароўлаў, у себе якое прозвішча? Я просто Яўгенам тады буду. Ну, добра, няхай так. Пачынай, Яўген. Ну, давайте новинки. Новинки? За 300. У якім годзе пачала выходзіць гэтая газета? А газета, то я думаю про 3 новинки. Ось трэба было тэму раунда яшчэ паясніць. Ага. Калі ніхто з вас не ведае адказ, не гатовы адказваць, можна там націснуць пас, і тады, калі ўсе націснуць пас, пытанне скіпнецца. Не гатовы рызыкаваць. Ну, 1990, а яшчэ адну лічбу я вам не скажу. Націсніть тады пас.
98. Окей. О, я народився. Клас. Євген працягвае. М, Так може ти будеш тоді крафтом? А то я не хочу бути Євген Караулович. Так довго. Давай же тоді хоча б там Євген Дмитрович. Я можу бути довгим, тоді так, я можу бути Євген Олександрович. Євген Олександрович, домовились. О, а Євген я тоді Олександрович, Євген прошу вас. О, Ні, я вас давай не буду. Євген Олександрович, давай. Примовки. Примовки за 300. Ти можеш мне казати і так само озвучувай. Праз Я- одного барана усьо 2 слова пропущено. Усьо іде погано. Не зусім. О. О. Но слово погано там ёсць. Ну, тоді 150. Ну, я подумаю. Калі з-за падказкі хто-небудзь яшчэ зможа адказаць, можа і мінус 150 табе толькі зробім. Даніла, нажимай пас. Не ризикую, не ризикую. Стада погано. А, Угу. Євген, кажіть, я агучваю адразу за лічбай. Примовки 400. Примуки за 400. Пашлі дурнога, а за ім, Пошли дурного, за їм другого. а за ім другого. Правильно. Круто. Не вельмі добрая парада. Примовки мені подобаються, протягнемо. Примовки 200. Примуки за 200. П'ян капітан, а проспіться дик. Що? Ну, М, я думаю, там 2 слова і нешта не вельмі добрае про з трезвым чалавекам. Ну, А можа, ёсць лаянкі. Лаянка? Ну. Ёсць, не? Не, няма. Аўці баіцца. м. Ну, карацей, Окей. толькі Євгену Олександровичу падабаецца гэтая тэма. Разумею. Ну, тоді я будем добивати. Давай. Примовки 100. Примуки за 100. Хто працує, той не ой, Я- бля. Євген. Той... я випадково не взяв. Ладно, зараз. А кольки мені часу відказати? А, во, я бачу. Да, секунд 30 подається ще є. Хто Подумать. працює, той... У рифму все. Той не жартує. І я... Неправильно. Ну, неяк. Я что-то хотел... Это за что? Тут наоборот, у тебе нечага дрэннага не будзе, калі ты працуеш. Не жалюю. Ну, мінус 100 нормально. Ну, Нормально. працує з чим рифмується. О, сумую. То і не сумує. Не ведаю, працюю, так сумую. Ну, доб'єм примовки до кінця, примовки за 500. Оу. Ну, давай. Тады вы будете багаты, калі Парсюк... О, Євгену падабаецца, я бачу па твару. Там ёсць, господи, дзеяслоў. Так, зачекайте, а хто адказвае? Хто хто ведае? націсне, той адказвае. А, окей. Не ризикуем. Ну все, так натиснем все пасы. А, ні, я прикольно, я ризик. Всё, час скончыўся. Я тільки хотів Скончыўся сказати, ну, час. Будзе рагаты, Але хацеў гэта вядома, сказать. гэта вядомая штука. ну, я тільки хотів це сказати. Ой, да, я чего не натиснули. Євгеній Давайте Олександрович. незвичайна організація за 200. Незвычайная арганізацыя за 200. Гэта неафіцыйная арганізацыя, а мастацкая і журналісцкая назва групы новых палітыкаў з пачатку 90-х, якія імкнуліся да ўлады. У гонар іх названы і адзін з раздзелаў князі Фядуты. Ну, так, Даніла. Маладыя воўкі. Маладыя воўкі. Ваўкі, даецца. Ваўкі, дзякуй. Даніла, выбірай. А, я выбіраю? Ну, Незвычайная арганізацыя за 100. за 100. Так.
Гэта арганізацыя не мае дачынення да палітыкі, тым не менш у 2022 годзе яе закрылі за экстрэмізм. Цяпер сайт і соцсеткі называюцца Wildlife Беларусь. Ведаю. Гэта... Стой, зараз ты в фальстарт попал. Ага. В сэнсе? Блін, я не ведаю адказвай. такой механікі. Гэта ахова птушак бацькаўшчыны. Ахова птушак бацькаўшчыны. Лукашенко або Платон за 100. Лукашенко або Платон за 100. Смерць гэта не самае горшае, што можа адбыцца з чалавекам. Можна адказваць? Лукашенко. Яўген Яўген? Александрович. Так это Лукашенко. Курча. Нет, не О. Лукашенко. О, Яўген? Платон. Сапраўды? О, ура. Яўген, прашу. Так. Давайте Лукашенко або Платон 500. Ого. Ну, да, тут сапраўдныя каштоўнасці часам непрыкметныя ў звычайнай мітусні, і часта людзі пачынаюць разумець іх значэнні толькі тады, калі губляюць іх незваротна. У меня фальстарт был? Можаш яшчэ раз паспрабаваць. Фух. Платон. Ну, значит, наступны адкажа правільна, я думаю. Значит, Евгений это Лукашенко. Александрович. Лукашенко. Глибоко, га? Ну, навагоднія звароты яны такія. Ну, А, пишется бля. іншими людьми. Евгений Александрович. Значит, давайте поглядим, что такое по вачах. По вачах за 200. Па вачах за 200. Чиі гэта вочы? Зараз рамка з'явіцца. І можна будзе адказваць. Евген. Да. Это Зенон Поздняк. Да. О, у нас заўсёды ёсць які-небудзь спецыяліст па зяноназнаўству ў гульні. Фу. Ось не вылетел. По вачах 500. Па вачах 500. 500. Хто гэта? Хто гэты выдатны? Гэта Міністр. Кубраков. Блин! Сапраўды? Кубракоў? Ведаем. Я нешта шукаў мем, Згодны. Пазналі. дзе гэты куб, а ў ім ракі. Типа, адгадайце, но не знайшоў. На, кудысьці ён падзеўся. Інтэрнэту. Евген, прашу. Добрая категория. По вачах 300. Па вачах 300? Колькі? 300. Окей. Лилия Ананич. Ананич, так. На ніч. Ананич? Ананич. Сам Она ты полька? Ананич. Ладно. По вачах 400. Па вачах 400. Что ты А чого новинки? Прашу прабачэння, гэта я... Ну ўсё, адказваем на навінкі, а потым будзем па вачах. Гэты анархіст, адзін з рэдактараў газеты, браў удзел у іншых праектах, і таксама ў 15 годзе быў старшынёй партыі зялёных. Да, 15-го года. Это вам не по вачах. Быў такі. Я магу Сапраўды. назваць яго псеўданім, а вы назавеце прозвішча, ці наадварот зробім. Ну, паспрабуй псевдонім. Псеўданім Лёлік Ушкін. Курча, не падказвае, на жаль. Ай, не ведаў. Так, ну, а зараз... Хаця я калісьці быў сябрай партыі зялёных. Сябру зялёных. Все, по вачах 400. Да, там же з анархістамі тусаваўся. Не, Да. я просто каб абрацца ў парламент. Хто гэта у Фармальнасць. нас? Евген Зенон Александрович. Пазняк. Ну, гэта можа быць Михалок. Не, Зенон Пазняк. Ну, можа і Пазняк, но у адказах напісана іншае. Блин, надо было всех по вачах и Пазняка везде поставить. Это да. И тогда заканчиваем по вачах 100. По вачах за 100.
О, Яўген адказвае. Ой, я бачу, некая. Евгений Александрович. Блин. Не-не-не, это Дмитриев. Блин, вельмі складана націскаць першым. Гэта Да, прям, гэта складаней, чым як правильно ведаю. адказваць. Так. Но там А, я скажу два слова, что калі вы адначасова нажимаете, то там далей ідзе рандом з адначасова нажаўшых. Таму Окей. калі вам зараз Мгм. рандом не выдае, то потым все зменіцца. Мгм. Лукашенко Не был Платон рандом. 300. Лукашенко быў протон за 300. Галоўнае адрозненне часу яго імклівы бег. Платон. Евген. Платон. А я ведаў адказ. Я нават націснуў. Справа ў тым, што... Ну ладно. Я вёў гэты тэлеграм-канал, таму А, так ты... у меня ёсць Блін. перавага, так. А мне Оля казала, што гэта яна рабіла. Ну ладно. Так, не будзем раскрываць все карты. У перамог шмат бацькоў, ці як так. Лукашенко быў Платон. Нет, тады Яўген адказаў. Не, так. 400, І за 400. Окей. як скажеш. Калі ад жанчын чакаецца, што яны будуць выконваць тую ж працу, што і мужчыны, мы мусім навучыць іх таму ж. Лукашенко. Ну, нешта у тебя Там не тое з бляха, гэтай ну. тэмай. Я Ну, Евгений Платон Александрович. тогда. Круто. Ну, Дурацкая заканчиваем. Лукашенко был Платон за 200. Распякаць працоўніка трэба вельмі акуратна і памятаць, які вынік будзе ад таго, што ты яго распякаеш. І ні ў якім разе ты не павінен яго пакрыўдзіць асабіста, не павінен асабіста яго ўчапіць, бо ён проста стане тваім ворагам. Евген? Лукашенко. Да, Нарэшце. Ура. А чаму у Яўгена ў мінус ідзе заўсёды? Як працуе разбалоўка, я не зусім разумею. Мне вось паказвае, што ў яго мінус 500. Ну, Да, Он два было раза мінус сказал 700, стало ПВР. мінус 500. Окей. выборы 94 за 300. Выбары за 300. На думку Зянона Пазняка, менавіта гэты чалавек павінен быў выйсці ў другі тур выбараў і перамагчы ў ім, калі б галасы лічылі сумленна. Данила? Зянон Пазняк. Да. Ёсць у яго інтуіцыя палітычная. Гэта інтуіцыі? Да. Гэта завецца, мне здаецца, па-іншаму. Такая асаблівая рыса характару. Выбары за 100. Так, выборы за 100. Самая вялікая ініцыятыўная група, як самая вялікая колькасць подпісаў за вылучэнне ў кандыдаты была у гэтага чалавека. Евгений Александрович? У Кебича? Так, у Кебіча. Справядліва. Незвычайной организации 300. Гэта арганізацыя была заснавана паэтам і філолагам Мікалаем Шаляговічам у паўднёвай частцы Беларусі ў 88 годзе і прыснавала 95-га. Назавіце арганізацыю ці хаця б яе сепаратысцкую мэту. Евгений Александрович, нешта вы з кнопкай Ну, я- сабравалі. Назву организации не назову, але ж яны хотели незалежности Полесья. Так, правда. Так. Не памятаю, што такое ГК. Громадско-культурницкая организация. Так. Незвычайной организации 400. Гэтай антысавецкай арганізацыяй кіраваў Васіль Супрун, паэт, краязнаўца і археолог. Арганізацыя карысталася кругавой структурай, што дало магчымасць застацца на волі многім удзельнікам пасля арышту лідараў. Арганізацыя называлася як «Птушка». Ну, хто там антисавецкія арганізацыі ведае?
НАТО. Ці птушак, Блін, якія можна- жывуць у Беларусі. Так, ризикнуть, але... Так, ну я могу як-небудзь па-жорсткаму падказаць? Не трэба, не трэба. Это Ну, будзе типу, зараз несумленна. ёсць так, з такой же назвай? Футбольная каманда ў Расіі ёсць з такой назвай. О. Ай, ну футбольная подказка. Я не гляджу футбол, я не ведаю. Да, і Окей. гэта таксама не... ФНЛ мала хто глядзіць. Ну, Э. я могу пра колер птушкі падказаць. Выборы за 200. Выбары за 200. Гэты чалавек заняў 4-е О. месца ў афіцыйным пратаколе. Яўген? Зенон Пазняк. Не, Зянон Пазняк, падаецца, быў Трэці. Третьим. Даніла? Станіслав Шашкевич. Станіслав Шушкевич. Yeah. Перамога. А, пф. Выборы 94 за 400. За 400. 16 чэрвеня 94 года ў пасёлку Лёзна адбылося менавіта гэта, па словам удзельнікаў. Яўгеній Так, я быў Александрович, першы. Блін, да як яно працуе? Яго расстралялі. Расстралялі. А ён выжыў. Выборы 500. Выбары за 500. Як называлася перадвыбарная праграма Лукашенка? Яўген? Блин. Блін. Ладно, зараз. Ну, там было же это, типа, эра 80-годовых политиков скончилась. Не, ну, слухай. Дорогу вось молодых. ёсць Гэта не у- адказ. У Селінджера ёсць Не надо. кніжка. Якія кніжкі Селінджера ты ведаеш? Что не ведаю. Не ведаеш. Так, а як... О, вось, нарэшце. Ну, Ну, ці ну, скажеш раней, чим это- з'являється. Ну, здаецца, што так. Я думаю, што дарогу маладым. ну, тут няма нічога звязанага з кніжкай Бля. Селінджера. Бля, 500 балаў. Отвести народ ад пропасці. Окей. Я быў бы здзіўлены, калі б нехта адказаў. Новинки 200. Навінкі за 200. Рэдакцыя газеты паспела стварыць шэраг іншых культурных праектаў. Сярод іх даволі вядомы фільм пра хлопца з раёна, які знайшоў мабільнік вядомага апазіцыянера. Як называецца кіно? Што там я блин. Не вельмі вядомы. Ну, такі яго паказвалі, напэўна, толькі на сядзібе БНФ. Пес. Я скіпаю. Случай з пацаном. Круто. Рэкамендую. Там з аднаго боку смешна, а з другой стыдна. Незвычайная арганізацыя 500. О, пра гэту арганізацыю ёсць розныя звесткі. У 95 годзе яе ці то стварылі, ці то захапілі анархісты. Арганізацыя пазіцыянавалася як ультралевая і моладзевая. Выступала супраць усіх партыяў, якія толькі маніпулююць моладдзю ў сваіх вузкапартыйных інтарэсах. У 2000 годзе спыніла сваю дзейнасць. Ну, жміце ўсе паскараць і пойдзем далей. А Євген уже там... Да, может, Нам уже это нічого не допоможе. партия любителей пива. Не. Так, у гэтай За назве нас гэтай прыдурок. арганізацыі есть слово чырвоны. А другого слова я не ведаю, што яно значыць. Не, пас. Так уже все, уже тільки Євген може. Ну, Чырвоны жонт? Ну, жон Ну, як по-польськи. правління. По-польськи жон. Ну, Сергей, ты не в Польше? Я не буду казаць, у якой краіне я знаходжусь. Так, новинки 100. Навінкі за 100.
З якой медыцынскай установай сухучна назва гэтай газеты? Гэта Як ты гэта псіханевралагічны робіш? дыспансер у навінках. Гэта гады трэнавання ў камп'ютарных гульнях. Ну, та, апошняя. Навінкі закрыліся пасля 2 папярэджанняў у 2003 годзе, якія абвінавачанні былі прад'яўлены аўтарам. Добра, давайте я одну падкажу. Адна гэта парушэнне маральных норм грамадства, а другая. Што яшчэ можа СМІ Поклёп зрабіць? Лукашэнкі. Ну, нажми адказ і даведаешся. Поклёп Лукашэнкі. Ну, прэзідэнта. Ура! Я догоняю. Да, да. Не, ну Яўгену цалкам это згодна рызыкаваць. Ну так. Мгм. Так, ну зараз будзем пачынаць другі раунд. Я спадзяюся, што лайкі там унізе ўжо з'явіліся як каменты, калі вы ўжо дасюль даглядзелі, то пора. Вось, пакуль што на трэцім месцы у нас Яўген з мінус 1200. Гэта не у нас былі значна горшыя вынікі пасля першага раунда. Потым Даніл Лаўрэцкі калі я буду казаць сёння часта 300, я рана или позна дачакаюсь гэтых жартаў. Ось, і на першым месцы у нас Евгений Александрович, у яго 2800. А мы пачынаем другі раунд. Гэты жарт, калі я чую гэту лічбу. Так, аўтар па карціне, Віцебск, Што на ТВ, Гарады на Б, БРСМ, анекдоты. Так, я адбіраю, так? Да. Зараз я паясню. Аўтар па карціне, там будуць карціны, выявы трэба называць аўтара. Віцебск, там нешта з Віцебска, Што на ТВ, там пра старыя телеперадачы, Гарады на Б, трэба называць беларускі горад на Б. Ну, астатняе зразумела. Анекдоты, працягнуць анекдот. Што анекдоты? Брест. Барысаў. Што? Да не. Бабруйск. Яшчэ раз, што ў анекдотах? Трэба будзе Березіно. закончыць анекдот. Ну що, давай, Гарады на Б за 600. Будзе ли там Барысаў? Давайся. Я не памятаю. У гэтым горадзе праходзіць адзін з папулярных музычных фестываляў Беларусі, а яшчэ многія ездзяць туды на рыбалку. Круто. Угу. О, нарэшце. Браслаў. Браслаў. Ко мне рандом, калі буду. Гарады на Б за 200. Ну, можа, у трэцім раундзе. раундзе. Менавіта ў гэтым горадзе ў 9-м годзе з 9-го года працуе ліхтаршчык, які абавязкі якога ўваходзіць запальваць старыя ліхтары. Та блін, А, ну. блін. Гэта Берасці. Барысаў. Бараўляны. Бараўляны. Гэта не горад. Э, Давайте доб'ем гарады на Б. Давайте, гарады на Б 400. За 400. Каманда з гэтага горада абыграла Баварыю ў лізе чэмпіёнаў у футбол. А, Да, не Барысаў. не получится. Барысаў. Так а дзе мне рандом? Ты казаў, што мне яшчэ ні разу не было. Гарады Ну, на ты ж Б набраў за неяк 800. 1200. Мінус. Гэта вёска вядома ўсім мінчанам. У 22-м годзе яна павінна была стаць горадам, а ў выніку зліцця з суседнімі вёскамі, але ўлады перадумалі. Яўгеній Александрович. А гэта бараўляны? Ну і закончым гарады на Б. Угу. Якія там засталіся? Гэтая мемная фраза, якая змяшчае ў сябе назву горада, была прыдумана перакладчыкам Арсеніем Фёдоровым. Так сябры суполак у ЖЖ высмейвалі правінцыйных аўтараў і іх дзённікі. Яўгеній Гэта Александрович. у Бабруйск жывёла? Бабруйск? Прабачце, бабручане, это не мы придумали. А, Витебск за 400. У
сувязі з жаданнем усталяваць гэты помнік уладам пайшлі скаргі, што гэты чалавек чужы, што ён быў вораг праваслаўя і брацкага рускага народа. Віцебскія чыноўнікі прадаліся захаду і апазіцыянерам. Аднак пасля абмеркаванняў і апытанняў помнік з'явіўся. Праўда, як кампенсацыя прарасійскім сілам устанавілі яшчэ і помнік Неўскаму. Чый помнік там? Гэта князь Альгерт. Яго там нейкая... Ты гуляеш у гульні? Так. А яка у тебя мышка? Не, звычайна, там же... Гульнявая? Не-не-не, там что-то такое, ну, типу, вельмі таннае. Ой, з Євгеном Круловым мне ж вельмі вау, гэта спецэфекты. Круто, круто. Что на ТВ 200? Што на ТВ за 200? Што гэта? Телепузики. Так а назву трэба? Да, Альбо трэба хто гэта? сказаць назву. Я скіпаю. О, ну, типу, мы все ведаем, хто гэта, а назва перадачы, ух-ух-ух. Блін, я думаю, за Соромно. 200 это типа просто будзе. Ну, А я шчыра адкажу, я не ведаю нават што гэта, я не ведаю, што за гэта за Я не персанаж. ведаю. такога я не ведаю, глядзеў. хто гэта. Я гэта- глядзеў Jetix, Fox Kids, там я не Не. Вы вельмі Я- маладыя просто, Я відаць. на Ютубе знайшоў нават 94-го года запись. Это Это пацавацца. А, мультик. мультиклуб. А, ну пацавацца я адчуў нешта, але... Так, малады. Что на ТВ 400? Мгм. І што трэба? Ну трэба, А, што гэта за Зенон праграма? Гэта падарожжа дылетанта. Яна, дарэчы, вярнулася на YouTube недавно. А з Беларусі? Да, А, на яго Давай, ставі Вітя. гнаць якраз всякие. Витебск за 200. О, за 200. Менавіта гэты горад самы стары ў Віцебскай обласці. Да, Ах, Полацк. так. ну вось, рандом табе дапамог. Господи. За 200 только. Працягвай, Данила. Витебск 600. Віцебск за 600. Марк Шагал вучыўся ў гэтага мастака і дзеяча яўрэйскага рэнесансу, які у 898 годзе адкрыў віцебскую школу жывапісу. Памёр настаўнік таксама ў Віцебску, забіты сваякамі за спадчыны ў 37-м. Я не ўпэўнены, але я рызыкну, што гэта Малевіч. Ну, здарылася нешта, чаго даўно не было. Ага. Ну, Малевіч таксама прыехаў у Віцебск па запрашэнню гэтага чувака. Яго прозвішча састаіць з 3 літар. Кац. А імя пачынаецца на Ю. Ну, гэта Юдаль Пен. А, Пен. Не ведаю. Ну, ён Сіл. школу заснаваў там у Віцебску. Пенсіл. О, Ён давайте... маляваў. А, глянем, пен-центр что это такое. ён? А, БРСМ за 200. БРСМ лічыць сябе прадаўжальнікамі традыцыі менавіта гэтай арганізацыі. Яўген? Бля, ну... Комсомол. Комсомол? Да у яго нейкая супермышка. Та ні. Вот, ну, звичайно. Ну, Так, а што там рублёў показываешь 25? нам, а у тебя там сапраўдная стаіць побач. Так, А. так. Что на ТВ 600? Што на тебе за 600? О, Там это замазано. крутая передача. Замазана надпись. Да. Ну не, ну... Я больше Я- не прыйду. Так, ось ми казали перед початком передачі про КС. Ось я про гэта КС. Гэта клуб редакторів. Легенда. КР уже тут. Не, КС в сенсі реакція на мишку. А, у Кто кого ваш граешь? любимый персонаж? А, С клуба редакторов. Кто любимый персонаж? Блин, да я ни разу не глядел на самом деле. Ніводний так само не глядів. А кто тут, а кто там есть? Чувак с Советской Беларуси там был? Давыдька. Гэты, як яго, Эйсмонт.
І так, чувак з Савецкай Беларусі яшчэ там, ну там персонажы могуць змяняцца. Не, ну чувак Советской Беларуси, он наименьш мерзотный из их всех. Давыдзька самы такі весёлы. Нешта даўно нічога не чуваць пра яго. Так, окей, Яўген, набирай. Давай что-нибудь простенькое. Давай, Please. автор по картине 400. Простенькая. Ну и кто автор? А, я не памятаю. Лукашенко? Нет, это знакомитое. Это... Савицкий. Так, Так, партизанская Мадонна. А коли что-нибудь простенькое, давайте глянем, что такое анекдоты за 400. Бля, кринж, а за кринж. 300 що няма. Вы затрыманы за што? Мы даведаліся ад вашага аператара, што 19 снежня вы былі ў цэнтры ў раёне Кастрычніцкай плошчы незалежнасці. Я жыву там наогул даўно, з дзяцінства. І фраза, пасля якой павінна стаць смешна. А колькі там слов? Я табе нічога не буду падказваць. Подкажи тёзку мою. Да, калі па сэнсу падыдзе, то я залічу. Так а можно просто потумачить, что там повинно было быть написано? Ну там адказ ментоў, каб было типа смешна. Ну, типу, логіка такая, што типу вы рыхтаваліся загадзя. Таксама смешна, але гэта не тое, што ёсць на сайце анекдоты бай. А такі сайт ёсць? Не, ладно, там па-іншаму называецца, але... Так, я не буду рызыкаваць. Значыць, у гэты дзень вы таксама там былі. Ну, логічна. Ну там будзе, падаецца, 1 ці 2 больш знакамітых, а пара такіх. Дата заснавання Віцебска згодна з летапісам 974 год. Пры гэтым існуе легенда, што горад быў заснаваны кіеўскай княжной Вольгай. Што не так з гэтай версіяй? Даніла? Яна яшчэ не нарадзілася. Ну, давай наадварот Больш скажаш. падрабязна? Нет, наадварот. Яна ўжо памерла. Ну, кстати, звязана гэта з тым, што яна не жыла просто ў гэты перыяд. Дзякуй. Это моя мышка У раскаляется. Евгена там рейсинг. Блин, не ведаю, БРСМ 400. БРСМ за 400. У 2010 годзе удзельнікі БРСМ сядзелі ў касцюмах хімабароны каля камароўкі і крычалі, што НТВ смярдзіць. Чаму? Я правильно памятаю, что гэта реакция типу на хростный батька, нешта такое, не? Да. Автор по картине 800. Аўтар за 800. М, Ну, гэта любімы Аж. аўтар всякіх этнографаў. Блин, як яго... Хадзіў бомжаваў па Беларусі. Зараз. Так. Я ведаю. Яму ёсць помнік на Немізе. Падказка для ўсіх, блин. А на 6 літр у прозвішча, не? Бля. Паспрабуй адказаць, даведаешся. Не, я... Імя пачынаецца на я. Язэп. Язэп Дроздович. Так. Не 6. Данила. Поліція едзе. Да. За несмешныя жарты ў раздзеле анекдоты. Давайте, Ага. анекдоты за 200. Давайте, не смешныя жарты. За 200. Аўтамабіль Лукашенка, господи, збіў на дарозе ў вёсцы свінню. Ён дае кіроўцу $100 і кажа: схадзі ў вёску, знайдзі гаспадароў і кампенсуем страту. Загрузіў вазіла свінню ў мех, узяў грошы і пайшоў. Вяртаецца толькі да вечара п'яны ў драбадан. Кажа, што яго ўся вёска спойвала. Лукашенко пытае: чаго гэта? Кіроўца адказвае: падыходжу да сельсавета, там мужыкі стаяць. Я ім кажу, што я шафёр Лукашенка і... Ідзіце. Ну, гэта ж... И я сбил свинью. Ну, в сенсе, что свинья Лукашенко. Я збіў гэту свінню. Кул. О, бог. Ура! Давайте... За Витебск 1000 за А, 1000. Витебск. Витебск.
А мне самому трэба націкаць? Ну, ты можаш сам, я магу таксама, у меня просто на другом ноуце гульня тут запіс. Менавіта гэты фестываль лічыцца папярэднікам славянскага базару. М, Нікаго з Віцебска, акрамя мяне, тут няма, да? Блин, я Ну, памятаю. я там 5 год прожыў, але Я завжди думаю, що це пародія на Євробачення. Ну, у якой краіне зараз вы Затышки? жывеце? Гэта нейкі быў фестываль польскай песні, нешта такое. Бля, Так. да я же так само натиснув. о, Я ще ніколи Ну, рандом я не було мне. Ну, анекдот про Аўтар Лукашенка па ты карціне. адказаў. Так я там один просто натиснув. За 1000. Я про рандом кажу. Аўтар па карціне за 1000. Барак не, ну, Обама. это складана. Ой, гэта забіты бык ці неяк так. Аўтар, ён з-за Наколькі бабарэкі вядомы? стаў больш папулярны ў Беларусі. А, гэта... Яўген. Ну, давай. Путін? Так? Ого. Яўгену можна О. аддаць балы, ён ахоўвае свайго нуля. Анекдоты 600. Папляскай прасіў жонку, падавіўшись, палкоўнік Яўсею. Яна адказала. Сёння. Так. Села ў машыну і згарэла. Могу ввести ў кантэкст. Кантэкст слова. гэта акцыі, калі акцыі былі ў 11 годзе. А, яны ж в один день таксама былі, это давно было. Не, Ай, там шмат акцыі апладысментаў былі. Ну, так. Ну. Сёння толькі ветэранам і вайскоўцам. Это на дзень незалежнасці забаранілі апладысменты, ён сказаў, што сёння толькі ветэранам і вайскоўцам можна хлопаць. Анекдоты 800. Анекдоты за 800. Давай, Яўген. Чаму у назве трактара Беларусь Рві. прыбралі мяккі знак? 4 словы. Там 4 слова. Тому что Беларусь не продается. Ну, Давай я не буду отнимать у тебя баллы. гэта дзіўна. Так а что... Так, я не... А Не, что там это яшчэ неправильный было? отказ. Так, Беларусы не терпят чагосьці. Працы. Мяккасці. ой, я смешнее придумал. Ну, анекдоты 1000. Ох, анекдоты за 1000. З 1 верасня ва ўсіх навучальных установах Беларусі заняткі будуць ісці без пауз, адзін за адным. Чаму? Бля, анекдоты это кринж. Гэта Сеў сучасна машыну і згарэў. Это анекдот прям сучасны. Ну, як Скіпаем. Ну, гадоў 5 ему. Давайте калектыўна скіпнем. Ну, скипайте. А может, типа, чтобы... Яўген, давай, рви. Не Давай, у было тебя бы 0. Яўген, Давай, я рызыкуй, Ну, рызыкуй. тише. Да, да, Паспрабуй что-небудзь. Давай. Ура. 1000 целая. Будзе плюс 1000, калі што. Каб ніхто не чакаў перамен. О, боже. Мы не быдла, стадо. Так, а что на ТВ, это там треба отгадывать передачу. Да. Угу. Ну, что на ТВ 1000. Што на ТВ за 1000? Оу. О, я не Інтэлектуальнае помню. шоу. Это, по-моему, Боже, еще я это, обожаю колдун. его. Да. Только я Что не там памятаю, было? як, Як яна? Там як нешта было. называется. Там ёсць нехта і ёсць і астатнія у назве. Так. Один супротив всех? Да блин! Так. Да почему... Дебильный рандом. Мне ни разу не было. Ну, ты сказал, что... Автор по картине 600. Ну, у наступным... Хто у нас церквы распісваў? Я. Зянон Пазняк. БЧБ. Гэты чувак памёр не так даўно. Блин, Не я не памёр, буду сказаў, што ад давялі да гэтага, не? Это Олесь Пушкін?
Так, я не буду подказывать, покуль ты не откажешь, окей. Что на ТВ 800? Ну, скипайте. Не-не-не, чакай. Гэта музычная перадача. Я ей ни разу не глядел. Я понятия не маю, про что яна. У меня есть два варианта. Давай, кажи. А потом один откажи, коли неправильно, я скажу другой. Ага. Два слова у назве, не? Может быть. Не, ну так я ризиковать не буду, но я... Добрый ранец, Да Беларусь. ладно, это чаще 800, что сменится? Не-не-не. Все нормально, мама. Окей. Автор по БРСМ картине. оставили на самое солодкое. Ага. Ну, кому даст рандом? Даник. Марк Шагал. Так. Все равно на месте все это. Ну, БРСМ самое 600. цікавае. Конечно. Пераможца гэтага конкурсу ад БРСМ для жыхароў сельскай мясцовасці атрымлівае гэта ганаровае званне. Лідер Даніла? году ў Беларусі. Як? Лідер году ў Беларусі. Сельскай мясцовасці. Першая асоба на вёсы. На селе. Бля, ну... Не, не ведаю. Я пас. Можешь Так, показывать. там слово село ёсць. Поважный селянин. Больш так гучна. Не просто паважны селянін, а прям... Галоўны Сельчук. Голова села. Ёсць чорны такі чувак мемны. О, Властелин боже. села. Нет, я такого не дадам. Менавіта гэты гурт выпусціў песню пра значкі БРСМ і няўдалую закаханасць. Разбітае сэрца пацана. БРСМ раздаваў усім значкі, толькі ты нацапіла ад сонца ачкі. Ну і апошняя. У нулявыя многім непаўналетнім удзельнікам БРСМ было нашмат прасцей купляць алкаголь. Чаму? Блін, ну... Да, бо у іх это былі пасведчанні, іх нават можна было зрабіць і там трошки падкруціць сваю дату нараджэння. Так. А я казаў, я прыйшоў перамагаць. Перамагаць. Ну, блин, ты давай парызыкуй, што ли, для інтрыгі. Ну, ці інтрыга зусім загіне, ці у нас яна з'явіцца нарэшце. У нас амаль роўная прамежкі паміж баламі. Вось 0, Да. 4500, 8800, так. Да? 0 у Размеркаванне. прадстаўніка КС, 4500 у аднаго з кіраўнікоў моладзевага блока і 8800 у магістранта. Да? І мікраблогера. І мы глядзім тэмы трэцяга раунда. Так, ППНС. Нешта збілася, ладно. ППНС, срок Лукашенко па фото. Нямецкія дзяржавы, фото з канцэрта, азіяцкія аўтакраты, гэта наш горад. Напэўна, паясніць тут трэба... Я Можна выбираю. паузу? Да, Можна ты паузу? выбіраеш, паясніць трэба гэта наш горад, гэта пра гарады нацыяналістычныя. Национального схода, так? Да, Так. да. Давай, Елки, рви. ПНС 1200. Ты пісаў курсаж па гэтай тэме, ці што? Я туды кандыдаваў. Ага. Першы раз галатоўка ў беларускім парламенце адбылася ў 95-м годзе, апошні ў сувязі з патрабаваннем не дапусціць канстытуцыйнага перавароту, у сувязі з якой падзеяй адбылася другая галадоўка. Даніла? Наколькі я памятаю, у сувязі з тым, што Лукашенко скасоўваў абмежаванні па тэрмінах у 2004? Так, так. Так, падрыхтоўка Генерал рэферэндуму. Фролов, акцыя Рэспубліка. Окей, палата прадстаўнікоў 300.
Як расшифроўваецца абрэвіатура? Блин, Палата прадстаўнікоў нацыянальнага сходу. мне есть вообще сенс тут натискать нечто? За 600. Паслядоўна будзем ісці. Прадстаўнікі гэтай партыі на дадзены момант у большасці ў ППНС. Беларусь. Так. Адыгрываемся на палітыцы. ПНС 900. Назовіце першага кіраўніка парламента незалежнай Беларусі. Станислав Шушкевич. Так? Рандома не было? Ну, Яўгена, может, так. Вось, Яўген, твои баллы. Давайте 1500. Гэты чалавек даўжэй за ўсіх прытрымаўся на пасадзе спікера парламента 16 гадоў. У чалавека з другого месца толькі 6. Даніла? Андрейченко? Андрейченко. Вось гэта неблага. Пайшло. Так. Азіяцкія аўтакраты. Пры ім прайшлі 3 вядомыя кампаніі. Няхай расквітае 100 кветак, вялікі скачок і культурная рэвалюцыя. Мао Цзэдун. Ляцім. Ну, да. За 600. Працягваем. Гэты кіраўнік Сінгапура стаў героем вядомага жарту, бо ён ужо абраў першы шлях, так што ў Пуціна застаўся толькі адзін варыянт. Евген? О боже мой, не может быть. Ли Куан Ю. Ли Куан Ю. Изи. Так, давайте азиатские автократы за 1500. За 1500. Сын гэтага чалавека быў жанаты на беларускай Фаіне Вахравай і адмяніў вайсковы стан у краіне. А вось у час бацькі ўсе партыі, акрамя кіруючай, былі забаронены. У краіне праходзілі рэгулярныя рэпрэсіі, камуністы лічыліся злачыннымі аўтаматычна. Я могу адказаць, чый ён сын. Так, чый ён сын? Ну, гэта будзе адказ на пытанне. Правильно. Подожди, что Это- треба назвать? Сын, человека. Да. Чалавек. Сына гэтага чувака. Бацька. Давайте краіну хотя бы назовите. Краіна Ізі, гэта Кітай. Ну, ў сэнсе, Кітай. Ну, Тайвань, окей. Ну, это Кітай. Гэта Чан Кайшы. Это его сын был на белорусский? Гэта, так, сын Чана Кайшы, то бок Сын адказ Чан на Чан Кайшы быў Кайшы, жанаты на... так, на вядомы факт. Я гэта прачытаў неяк, калі лятаў Белавіі, недзе ў 10-е, не памятаю куды, і там было ў нейкім часопісу беларускім, так, такім модным. Я ведаю, Красей, неважна. Працягваем. У 91 годзе яны там сустракаліся з ёй афіцыйная дэлегацыя. Пасля рэвалюцыі ў гэтай краіне змянілася ўжо 10 прэзідэнтаў, але галоўных фігур было ўсяго 2, і яны не абіраюцца. Рэлігійны аўтарытарызм жа. Што гэта за краіна? Ура, Да? Иран. Иран. Вось рандом. Ну ладно, добра, що рандом пачаў на мяне звяртаць увагу, калі балы шмат. Так і быць, мелкі балы пра выбача. А гэта наш горад, трэба будзе адгадаць гарады? Гэта горад павінен быць беларускім па якой-небудзь прычыне, але Давай горад, Яўген, давай. па недарэчнасці ён не беларускі. Боже, я спадзяюся, нікого тут з Літвы няма. Азіацкі аўтакрат за 1200. Першы імператор у свеце шукаў рэцэпт вечнага жыцця, закопваў жыўцом канфуцыян, падтрымліваў ідэю смяротнага пакарання за любое злачынства. Ну, першы ва ўсім свеце імператор. Не ўзгадаю імя. Я магу падказаць краіна Кітай. Ну так, Шакада. Ось, службіць пас. Ну, раптам ты ще нешта Ло, такое. Лі, Ка, там, Шун, Только памятаю імператриця Цинь. У. Цинь. Це не я Чехол. скажу. Што? А?
Це не Шихуанзі. Шихуанзі. Я сказал Шихуанзі, но я думаю, это просто философ. Ладно, наш город с 1200. Угу. Гэты рэгіён Расіі Лукашенко неаднаразова называў нашым і казаў, што Беларусь за яго адказвае. Бля. Калининград? Калининград. Калінінград? Блін, я думаю, што гэта складанае пытанне. Неа. Мы эксперты по Лукашенке. Нет, мы эксперты по наших городах. Города. 1500 это наш город. ВКЛ фармальна было дзве калоніі. Адна на востраве каля Афрыкі, ён зараз уваходзіць у состав Гамбіі. Другая калонія зараз з'яўляецца часткай гэтай дзяржавы. Тринидад и Тобаго. Тринидад і Тобаго. Да. Кул. Гэта наш город. 900. Подожди, так Тринидад Тобаго это не город. Ну, выбачце, это памылка пытання. У гэтым горадзе дзейнічаюць нацыянальная беларуская арганізацыя, беларускае грамадства-культурнае таварыства, гістарычнае таварыства, аб'яднанне студэнтаў, тыднёвік Ніва і месячнік часопіс. Белосток. Белосток. Ну, працягваем. Сёння мы пачынаем размову пра горад нашай мары, нашу крывіцкую меку, нашу, пра які горад кажа тут спадар Мразалюк. Это за 300. Так дзіўнае размеркаванне. Бля, ну тут толькі два варыянты я бачу. Смоленск. Нашу, Ось. ну, блін, Вільню. нашу каго? Вильню. Уже у тексте подказка. Вильню. Вильню. Окей. Я обучаюсь. Фото с концерта 600. А почему фото Лукашенко все по 1000? Ну, тому що А що складаність треба сказати? однакова. Кого там виступає? Назва, да, хто виступає. ЛСП. ЛСП. А, подожди, назву? Хто виступає? думав, Назву концерт. Не треба гурта. думати, треба Ці відказувати. виконавця. Це наш город 600. Ну, що тут сталося? На Вікіпедії існує артикул з назвою «Беларусізацыя у губерні». Зрэшты, у ёй гаворыцца пра першыя гады савецкай улады, калі ў рэгіёне павялічылася колькасць беларускіх школ, а ва ўніверсітэце адкрыўся беларускі працоўны факультэт. Зрэшты, гэты горад і так заўсёды быў беларускім, але Масква захапіла яго ў 1667 годзе. Еўген? Ой, подождите, Могилёвцы, Смоленск. Сейчас. Ну, зараз гэта не беларускі горад. А, ну Смоленск. Ну ладно, Євгену можна. Ну, все, тут, я гляджу, у нас все ж таки може бути Так а чему боротьба. Лукашенко все по 1000? Тому що, ну, блін, Давай, а ось як ти я їх ранжую. натисні і побачиш. Так а там что Добре, треба назвать? Німецька Перше, держава що за один, 1000. Так, 200. менавіта гэтая дзяржава здолела аб'яднаць германскія княствы ў 1871 годзе, захоўваючы некаторую ступень аўтаноміі у яе складзе. У 1947 годзе саюзнікі вырашылі, што гэта дзяржава з'яўляецца крыніцай мілітарызацыі і рэакцыі ў Германіі, таму больш не будзе існаваць. Даніла? Прусія. Прусія. Лукашенко по фото, там трэба назваць срок фото, то есть першы, Да, другі, почему там трэці. по всем 1000? Зараз побачимо. Ну, тому що Бля. А сколько ее Стільки. сроков зараз? Это що ми зараз? зараз ще А що шостий. треба назвати? Слухай, що треба? Срок, Який це термін? Окей. да. Ні, я не настільки експерт. Ну, Євгеній Ну, Олександрович. гэта зараз. Ну, п'ятий чи Ну шостий? нет, Чи все, сьомий, чи срок четвертий? скажи, все тихо. Зараз я Тихо. скажу, стоп. 6. Ні, шостий у нас зараз. Це п'ятий. Так, П'ятий. пятый. Как она окей, лучше ты сказал. Ну, що так. Ну нет, я веду. что Залиш ты йому пятый. 500. Нет, ну что мне залечили? Я правильно всё делаю. Немецкая держава за 1500. Нямецкія дзяржавы за 1500. Гэта Савецкая Рэспубліка праіснавала каля 20 дзён у 19 годзе. На чале стаяў сацыяліст Толлер і анархісты Мюзам і Ландаур. Савецкая Рэспубліка Мгм. была бы
Баварская Советская Республика. Ніяке... Так? Так. Вау. Ого. Там была Баварская и Верденская. Или Вердерская. Мгм. Так, срок Лукашенки по фото вот, за За 1000. 1000. Який О, срок? які прихожі. Так, подожди, зараз у него 6. 6. Данила? 4. Ні, Четвертий. третє. А, ті 4. Так, Всё, я правильно уже залечил сказав. тебе 4. Что, минус 500? А, да, ставим. Ні, нормально. Протягуємо. Ну-ка. Молодые. С оховником. Ну, Данила? Другі. Не. Євген? Перше. Не, занадто він тут уже серйозний. Ну, Євгеній третє. Олександрович. Третій. Блин, Фото с концерта 900. Фото з концерту за 900. это AI? Не, гэта просто як чуваки, які слемять під гэты гурт на концерті. Господи. А гурт назваць, так? Да, да. Там некі быў панк-фестиваль у Україні. Угу. І гэта нейкі беларускі гурт. Беларускі гурт. Беларускія сцягі, Рок. беларускі гурт. Рок. Панк. Панк-рок. А давно, не? У 17 У нас няма, я не ведаю панк-гуртоў 16-м. беларускіх. Прям панк-панк. Ну, такі Ну, я- умоўныя. Я давай. чисто ризикну, хай гэта будуть дітюки. Не. Не. Ну, дякую за ризику. Дай дорогу. Окей. Окей. Ну, это не ранее были панком, зараз, конечно, уже нечто не занадто мелодичное. Євген Фото с концерта Олександрович. 1200. Фото с концерта за 1200. Что это за жанчына-вокалистка? Данила? Света Пень. Так. А гурт? Серебряная свадьба. І вона просила не перекладати. Ох, нехто там живе у Бронксе. Угу. Німецькія дзяржавы 300. Для разнастайнасці. Так, умоўна называюць Германію ў часы парламенцкай рэспублікі з 18 по 33 О, я там быў. Веймарская. Сколько тебе годов? Працягваем. Чый сцяг? Америка. Злучаных Штатаў, ну. Євгеній Олександрович. ГДР. ГДР. Фото с концерта 300. Фото з канцэрта. Што гэта за... Я нават не ведаю, як іх назваць. Сёстры Груздзевы. Сёстры Груздзевы. Я не чуў іх песен, але мне падабаўся гэты образ. Фрыдрых Барбароса вядомы ў мемнай культуры тым, што патануў у рацэ падчас крыжовага паходу. А яшчэ ён быў каралём Нямецчыны, а пазней кіраўніком гэтай дзяржавы. Дзяржавы, так? Может, император Священной Римской империи? Вот это. Не можа, а так і ёсць. Ну, гэта умоўна дзяржава. Окей, ну окей. Ну, Кстати, умовно. Умоўная дзяржава. ну яна так Це называецца. дзяржава. Як саюзная дзяржава Беларусі і Расія. Вось гэта дзяржава, вось вы як вы лічыце, гэта дзяржава. Ці Еўрапейскі Ну, саюз гэта слухай, там дзяржава? у сярэднявеччы палова дзяржаў былі такія. Ну, Срок Лукашенко. Лаан яшчэ. Да, да. Можна. Данила? Я падумаю. Прааналізую рысы твару. Трэцяе. Не.
Другі? Другі. Уже самый конец другого срока, але. Фото з концерту. Легенды белорусского регги. Евген? Регги. Блин, я Ну, подумал, это Не эти, подказывай. как их там, зубры, як вот эти вот. Зубры? Или подождите, стоп, секунду. Знакомито. Нет, Знакомитые подождите. русские зубры? Ну вот этот чел, який застався в Беларусі, там і на беларускай мове, що групи співають на провадних мітингах. Я ведаю, що і у В'єтнамі зараз подається живий чувак. Эх, Євгеній Це Олександрович, Адіс-Абеба. Адіс Абеба. Ну і апошнє. На Євген. Так, напружено. Блін, ну Це ён заставка. дед, але у них всех такие эти гальштуки древние. М, Ну, другі. Ти упевнений? это твой апошний шанец. Ну, другі, да. Ти не прав. Першы. Так. Перший на заводі у один состав. Германії. Гэта тур, ну не тур, а ў сэнсе раздзел, якім трэба было чакаць. Вось гэтымі тэрмінамі трэба было Так. проста не адказваць першым заўсёды. Што зараз будзе адбывацца? Зараз, па-першае, усе паставяць лайки, хто яшчэ гэта не зрабіў. Па-другое, я скажу, што на трэцім месцы у нас Евген, у якога 4100. На другім месцы Евген Александрович, у яго 11300. І на першым Даніла Лаўрэцкі, у яго 15900. Да. Гэта можа быць рэкорд. Але сёння нас яшчэ чакае фінальная гульня. А, яшчэ будзе? Да. О, я думаю, уже конец. Одно пытанне. Давай, яшчэ засталося. адыграешся. Зараз тлумачу так. Одно питання. Так, все Головне, адвіслі. апошнє. Одно апошняе пытанне. Зараз з'явіцца спіс тэм, вы выкрэсліваеце па чарзе тыя тэмы, якія вам не падабаюцца. Вось. Пасля вы робіце стаўку. Стаўка можа быць на суму балаў. І яны, гэта сума у вас ці аднімецца, ці дадасца. Уводзіць трэба самому ўручную. То есть ты можаш зрабіць стаўку Ну, 400. все одно. Ну, мало ли, може, ва-банк пойдут Данила с Евгеном. Ну, Евген Александрович, он хочет догнать Данилу, тому, я думаю, там будет нормальная ставка. Вот. Ну, и далее у вас будет хвилина на подумать. Тому теми фінального раунду перший обирає Євген. Той, що не подобається. Музыки 2020. Музики 2020. Євгеній Олександрович. Белорусский войсковый флот. Выбор Выбрал. прибрали. Угу. Поколение прибрали. Давайте поиграем со свитерами, напевно, що нам фашизм. Не. Фашизм. Фашизм, робіть ставку. Ой, блин, ну можно... Можеш мне у телегі достать, коли хочеш іншою зробити. Сейчас, секунду, да. Так. Все. Гэта рэжым, які ў гістарыяграфіі прынята лічыць фашысцкім, забараніў фізычнае катаванне над зняволенымі. Іншыя здзекі тым не менш працягваліся. Напрыклад, актыўна практыкавалася пазваўленне сну. Дыктатура прыснавала да 70-го года. Назавіце кіраўніка рэжыму. Ух. Там трэба будзе впісаць, не вслух называць. Так, а дзе час ідзе? А, вось. Зверху. В 1970-м?
Европейская диктатура. 1970. Мгм. Надо было про секс святоров выбирать. Так. 5. Блин, а у меня что-то мова не переключается. Вот. Так, нехта яшчэ адзін не адказаў. О, все отказали. Так, пачынаем Так, каго... Яўген? Франка? Не, гэта неправда. Это не Франка. Эх, Ставка 4000. Ён напісаў мне ў тэлеграме, таму 100 застаецца, потым добавлю. І тут таксама адказ Франка. І гэта таксама неправільны адказ. Ставка У меня іншае. 6300. Так Ну, нет, читал тут треба Киева. было кіраўніка краіны. Ну, не Ну, там кіраўнік. Салазар был. Ну, Я думаю, точно. може, эти черные полковники у Греции, но не памятаю их імя. Ну, да, правильный отказ это Салазар, а не Португалия. Але Ну я Салазар? жопой прочитал. Салазар, Салазар. Я жопой прочитал. Я подказал, я ведал Салазара. Ну, у любым выпадку, ты застаешься пераможцем у нас у сённяшняй гульні, тому віншуем. Так, зараз Дякую. дадзім Євгену 100 Цікаво. балаў. Все, ну такія вынікі. Даніла чакаем у нас у паўфінале. Что? Трэба яшчэ гуляць? Да. Ну, я могу. А, Не, я буду. Що ви? Мне на самой справе спадабалася і даволі цікавае пытанне. Ну, так, разнастайна, рандомна часамі. Нешта, карацей, усё так зроблена добра, таму што ёсць пытанні, у якіх нейкі поспех могуць мець там больш сталыя гульцы. Ёсць пытанні паліталагічныя, гістарычныя, ёсць, ну, карацей, разнастайна. Культурніцкія так і павінна быць, таму дзякуй вялікі за арганізацыю гэтай гульні. мгм. Спадзяюся, ўсім гледачам і гледачкам таксама было цікава, і абавязкова падпішыцеся, пастаўце гэты калакольчык, лайкі, і таксама, калі хочаце паўдзельнічаць, пішыце, Да. ёсць такая магчымасць. Да, пишите. Ось і Євген написав, прийшов. Да. Так. Ну, і як тобі? Оправдало твої чекання? Да круто. Я вось адзінае так хочу сказаць, што глядзіце, гэтая гульня яна як жыццё. Гэта не спринт, а марафон. Першыя 2 раунды я прям прыйшоў перамагаць, прям было бачна, што я так іду добра, але яна ідзе прям да самага апошняга пытання. І як бачыце, ўсё можа скончыцца зусім па-іншаму, так што не трэба ніколі апускаць рукі і трэба змагацца да канца. Да, дякую. Ну, а у тебя, Євген, что-нибудь, кроме ненависти до рандома, есть? Да, рекомендую набывать добрые гульнявые мышки и не сподеваться на тачпад MacBook. О, да. Ну что, чекаем вас на наступной гульні. Так, Данила у паўфінале. Всім пока, ставьте лайки и Да. репост, калі зробіце, таксама будзе файна. Все, давайте, пока. Такой, всем покуль.